Дзевяты тур Беларусьбанк вышэйшай лігі, хай сабе і быў усечаным па колькасці матчаў, усё адно перавыканаў норму па забітых за уикенд мячах. АБФ ФТБ фарміруе свой спіс самых шыкоўных удараў выходных. На пятым месцы магутны стрэл Паўла Няхайчыка, што падвёў рысу пад перамогай Батэ над Слуцкам. Чацвёрты радок аддаму шыкоўнай камбінацыі жодзінскага тарпеда, якую зафіналіў Філіпе Вялозу. Трэцяя пазіцыя адыходзіць Сергею Кісляку, што бамбардзіраваў браму Рцара БДУ з-за межаў штрафной плошчы. Віцэ-чэмпіёнам тыдня абвясцім Віталія Лісаковіча, які па неверагоднай траекторыі скіраваў мяч у браму мазырскай Славіі. На вяршыню з чарта выведзем Ігара Стасевіча, што раскошным стрэлам са штрафнога зняў павуцінне з брамы Слуцка.